Прывітанне, прывіт, hello, ніхао, ола. Ой, пачаў гэты год з гор і ў гарах вырашыў яго завяршыць, скончыць. Ну вось і думаў, можа, з кімсьці пагнаць, але ніхто не хоча, або не атрымліваецца ў людзей, або няма жадання. І што рабіць? Ну, паеду адзін. Таму Хуаншань па-беларуску упершыню. І каб гэта было больш навагодняе такое, я вырашыў паехаць не вось так, а вось так. З Новым годам! Так, прайшло нават, ну, можа, гадзінка прайшла. І падарожжа пачалося са змены калеса. Нават 100 кілометраў ад Шанхая не ад'ехаў. Ну што, вось так бывае таксама. Затое надвор'е, о, сонечна, прыгожа. Вось такі цікавы прыклад. Ты можаш планаваць, што пажадаеш. Але калі ва ўселеннай на цябе іншыя планы, то план будзе такі, як яна скажа. І прыеду я на Хуаншань, но планаваў прыехаць, каб не позна, каб трошкі там аглядзецца. А прыеду зараз уначы, проста ўначы. Ну што, страцілі гадзінку, трошкі можа больш. Зараз можна ехаць далей. Всё зрабілі. Таму, о! Happy New Year! Поехали далее. Так само размаўлялі з сябрамі, чаму людзі, ну ёсць не ўсе, але вось ёсць людзі, хто вельмі каму падабаецца вадзіць машыну. Бо чаму? Мне здаецца, што, ну, напрыклад, для мяне гэта такой момант, калі, ну, я разумею, што вось я еду і у мяне ўсё пад кантролем. То есть я вырашаю, дзе мы паварачваем, я вырашаю, дзе мы там спыняемся, дзе мы едзем хутчэй. Ну, адчуванне таго, што вось у гэтым свеце, калі шмат чаго адбываецца і не ўсё залежыць ад нас, калі ты за рулём, ты вось, ну, неяк нібыта ўсё ў цябе пад кантролем. І неяк гэта супакойвае, як медытацыя probably. Можа, як медытацыя нейкая. Нават не ведаю, з чым параўнаць, але, ну, так. Таму хтосьці казаў, вось там на Хуаншань, ёсць жа ў Кітаі цягнікі вось гэтыя хуткія, і ты там 3,5 гадзіны. Ну, 3,5 гадзіны на цягніку, на якіх я ўжо катаўся, таму не так цікава. Або на машыне 5 гадзін. Яно тое на тое выходзіць, калі падлічыць увесь час там, да чыгункі у Шанхаі. І потым яшчэ там па месцу таксама прыкладна 40 хвілін трэба ехаць на таксі або на аўтобусе. Таму я так прыкінуў, а па грашах тое на тое, ну так а тут я 10 гадзін я правяду за рулём. Камусьці цяжка, а калі ты не катаешся кожны дзень, то гэта таксама такое некае мерапрыемства, якое само па сабе нават без гор, яно цікавае. Ну і машына, трошкі давайце пра машыну. Зараз я ўзяў тут Volkswagen Tayron. Гэта новы такі, і мы на такой жа самай машыне ездзілі з сябрам 3000 кілометраў у лютым. І вельмі спадабалася, вось гэта першы раз было, што я тут пабачыў, што ён аўтаматычна руліць, аўтаматычна трымае вось дыстанцыю,
тармазіць, калі трэба, разганяецца, калі трэба, сам ведае хуткасны вось гэты, якая тут скорасць дазволена. Ну, карацей, такое, ужо не навінка, але ўсё адно трошкі незручна, бо ён трымае калі поласу, і калі ты поворачиваешь трошки до краю полосы, и он тебе руль нібито назад так тик-тик-тик. І зараз уже трошки звик, а на початку такі, що відбувається, чому яно веде в сторону машину. Ось, а гэта электроніка дапамагае. За цябе яна тут не веде, гэта не аўтапілот, але асістент вельмі дапамагае, асабліва ўначы, калі трошки стомлены, і ты разумееш, што гэта дае нейкі такі пакой, бо ты разумееш, што ёсць асістент, ёсць нейкая падстрахоўка. Не трэба да гэтага можа звыкаць, але тэхналогіі 21 стагоддзе, і чаму б не карыстацца, бо значна спрашчае жыццё. Значна. Ой, ну што, яшчэ пару гадзін дарогі засталося. Дзесьці паказвае каля 3 гадзін. Ну, будзем ехаць. А вось калі доўга не трымаешся за руль, то яна пачынае табе бібікаць. Бо гэта асістэнт, так ці інакш. Гэта не аўтапілот, нагадвае. Ось, дарэчы, як прыгожа. Ну вось, сонейка сядай, дзесьці там за гарамі. По таким дорогам чого ж не ездить? Нарешті добрався. Букаць отель загадзя гэта не по-нашаму, таму зараз, ну, блага час дазваляе пашукаць трошкі гатэль. Зараз 8 гадзін. І вось так выглядае гэты маленькі гарадок. Тут акрамя гор па вялікаму рахунку нічога няма. Ёсць, можа, трошкі чай тут. Ён нават знакаміты, але, ну, шчыра кажучы, не самы ён такі лепшы, але ёсць. Дарэчы, можа, хтосьці не ведае, ёсць у беларускай мове два слова. Ёсць чай, ёсць гарбата. І, па-першае, яны прыйшлі з розных моў. Чай прыйшло з усхода, гарбата гэта яшчэ ад herb, лацінскае ці якое гэта слова, я нават не памятаю. Вось, але ў польскай мове таксама ёсць слова хербата. І яны так завуць менавіта гарбату. То есть, што такое гарбата? Гэта напой, зроблены на травах. Чай гэта ўсё ж такі ліст менавіта чайнага дрэва. А ўсе астатнія чаі правільна зваць гарбата. Вось так. Гуляем. You are so lucky. Яны мне сказалі і далі вось такі нумар. За $30. Што цікава, і гэта ванна проста, яна па цэнтру комнаты. Ну, такое. Дарэчы, калі жыў у Беларусі, неяк не цанаваў. А вось калі ванны не стала, то пачаў сумаваць. Час ад часу сапраўды душ, гэта не зусім не тое ж самае.
рабіў відэа пра чай, але ніколі не паказваў, як тут выглядаюць турыстычныя такія маленькія супермаркеты. Яны больш-менш заўжды аднолькавыя, але на Хуаншане ёсць нейкія асаблівасці. Ну, па-першае, гэта заўжды каля гор ёсць вось такія палкі, каб хадзіць. Заўжды, ну, цыгаркі, заўжды нейкі алкаголь. На Хуаншане ёсць таксама заўжды цёплае адзенне. Гэта нейкія вось нібыта шалікі такія, шапкі. Шмат чаго можна выбраць. Ёсць яшчэ вось тут секцыя. Менавіта зімняя, бо для хайка, калі людзі прыязджаюць і разумеюць, якая тут можа быць сітуацыя з надвор'ем, а яны не падрыхтаваныя, бо перапад можа быць там 15-20 градусаў за дзень лёгка. Вось тут мясцовыя нейкія ёсць, я не ведаю нават, што гэта, але падобна на нейкі або бамбук, або што гэта такое. Пахне неяк, як, можа, кара дрэва. Дарэчы, Хуаншан, ён заўжды быў знакаміты сярод кітайскіх лекараў, бо тут збіралі шмат якіх траў, монахі прыходзілі і збіралі менавіта тут, бо, ну, нейкае асаблівае месца. Заўжды яшчэ, заўжды ёсць нейкія вось такія, што гэта, я не ведаю, там нейкі булачкі, не булачкі, печэнне, цукер, не зразумела, што гэта такое, але, ну, нібыта печэнне. Сушоны вось яшчэ нейкі. Гэта вось грыбы. І, дарэчы, я не памятаю, як яны называюцца, але я ведаю 100%, яны вельмі карысныя. Вось такія грыбы, калі іх гатуюць, яны такі падобны на чорнае жэлень. Вось яшчэ нейкі тут. Я нават не ведаю, што гэта такое. О, вось тут падобна нешта на, можа, яблыкі, кавалачкі. Реальны. О, а вось гэта, дарэчы, трэба купіць. Вось гэта. Ежовік грыбенчаты. Ён жа Lion's Mane, львіная грыва. Ён жа Monkey's Head, абезьяня галава. Гэтыя грыбы, гэта ўжо даказана было некалькі гадоў таму, гэтыя грыбы пазваляюць палепшыць аднаўленне нейронаў. І ва ўсіх азіяцкіх культурах, і таксама там на Чукоткі дзесьці, і ў індзейцаў Паўночнай Амерыкі гэты грыб выкарыстоўваўся заўжды ва ўсіх традыцыях. І яму прыпісвалі таксама нейкія такія цудныя магчымасці. Вось гэты грыб, калі дзесьці пабачыце, ён, здаецца, прадаецца сушоны тут. Ёсць ён таксама, яго можна купіць, ён такі белы выглядае у супермаркетах у Кітаі. У нас, можа, няма, але ў нас можна купіць парашок або ў ампулах ужо сушоны і такім па таблеткам зроблены, па пілюлькам. Вось, раю 100%. І вось мы павяртаемся да Хуаншана, бо тут ёсць чай. І заўжды, амаль ва ўсіх супермаркетах асобны такі аддзел, дзе вы можаце прыйсці, паглядзець, паспрабаваць, бо чай заўжды трэба спрабаваць. Я пра гэта казаў яшчэ ў відэа пра чай. Калі не бачылі, то трэба глядзець відэа пра чай. Чай Шанхай. Вось гэта я бачу, што 100%. Вось гэта зялёны лунзынь, ён жа калодзец дракона будзе. А вось гэта... Так, цяжка сказаць, трэба адчыняць, нюхаць. Ну, карацей, на Хуаншане ёсць заўжды цікавы нейкі чай. Але праблема ў тым, я, можа, потым дзесьці пакажу, калі едзеш по хайвею, то ля хайвея побач заўжды расце, вось паглядзіце, што яшчэ тут. І вось гэтыя булкі, яны ўвогуле не падобныя на тое, што мы ведаем.
Ну, то есть гэта яны не смачныя ўвогуле, няма ніякага смака. Але выглядаюць нібыта такія вось, як знаёмыя нам. Але не. Так вось, чай рос шмат палей, бачыў каля дарогі, каля хайвею, і ну такі чай купляць не трэба. Таму лепш ужо дзесьці тут заплаціць трошкі больш, але купіць менавіта тое, што ну, карысна і што сапраўды чай. Ось, таму што кітайцы, з імі можна таргавацца, яны нават збросяць цэну, але калі яны скідаюць цэну, то гэта значыць, што нешта будзе горш. І ў самым лепшым выпадку гэта будзе горш сервіс, але тавар будзе добры. Але сервіс у Кітаі заўжды агонь. Таму, калі вы таргуецеся, памятайце пра гэта. І пойдзем, пашукаем штосьці паесці трэба. Бо няма ніякай ежы. Ось тут нейкая едалінка для гатэлю. Ну, ось гэта... Ну, плюс-мінус стандартная. Гэта больш, можа, такая па-багатаму, дорага-багата. Але ось такая едалінка стандартная. Яны тут па ўсіму Кітаю. Вось такія вось. Амаль, ну, нічым не адрозніваюцца такія драўляныя стульчыкі, табурэты, сталы таксама. Ну і ўсё, што яшчэ трэба, каб есці, і ўсё, і замаўляйце ежу. Ой, тут нейкі яшчэ супермаркет, але ён... Нешта ён выглядае. О, да рэчы, першыя два іерогліфа ведаю. Шанхай. О, да гэта шанхайская сетка супермаркетаў. А вось меню мясцовае, як выглядае. Гэта не стрітфуд, гэта вось у той едальні плюс-мінус тое ж самае будзе. Вось такія макароны. Яны будуць з соевым соусам і трошкі цыбулі. Тут мяса. Пельмені тут могуць быць, з чым вы пажадаеце. Ракі. Ну, вось такое вось меню. Рыба, дарэчы, смачная. І вось гэтыя макароны, яны таксама смачныя. Ёсць суп, вось яно. Зараз давайте зайдзем, паглядзім. Ніхао, паглядзім, што тут. Hello. Ох вы шо, Идиан-Диан. Пытаюць, ці размаўляю па-кітайску. Кажу, трошки размаўляю. Ну і вось яно, вось як яно гатуецца. Ну, а дзядзькі сядзяць тут, вячэруюць, размаўляюць. Мне здаецца, што можа нават выпіваюць. І вось такі на вуліцы, але зараз на вуліцы каля нуля, таму яны сядзяць унутры. А я нешта так адчуваю, што трэба паесці і ўжо лягаць спаць, бо 600 кілометраў у аднаго за дзень. Ну, такое, трошки устаў. Яшчэ гэтае калесо. Што зрабіць? Прыехаў. Ну, пару гадзін страціў. Але цікава. Дарэчы, таксама размаўлялі з сябрам, і ён казаў, што ну, вось, там, за тое прыключэнне, што калесо там пракалол, нічога не здарылася, гэта такое. І я такі, ну так, калі на поездзе ездзілі, ніколі калёсы не прабівалі. Таму на сёння пайду есці і спаць, а заўтра пабачым Хуаншань.